Магілёў прымаў рэспубліканскую спартакіяду фінансістаў. Лічылі не грошы, а балы і секунды. Гулялі ў валейбол, тэніс, плавалі, стралялі і змагаліся за шахматнай дошкай. Пераможцаў і прызёраў ведае Андрэй Шуляк. Сёлетняя спартакіяда Міністэрства фінансаў 20-я па ліку, але ў Магілёве праводзілася ўпершыню. Асноўным месцам абралі спартыўны комплекс «Алімпіец». На юбілейныя старты праехалі 12 каманд, а гэта больш за 300 удзельнікаў. Самое зрелищное у нас два вида спорта, которые я очень люблю всегда смотреть. Это футбол. В свое время я участвовал в спортивных соревнованиях по футболу и соревнованиях по волейболу. Покуль одни споборничают, другие на разминце. Коллег готовы подтримливать на трибунах. Пока следующий будет вот, матч. Вот они сейчас. А, вы пока следите за соперниками, оценивать их шансы. Да, совершенно верно. Пока вот ждем, сейчас они прямо будут на выходе. Магілёўчанкі ў валейболі прадэманстравалі не вельмі ўдалы вынік – 9-е. Затое, жартуюць, былі гасцінымі. Гаспадары спартакіяды палепшылі выніковую табліцу ў тэнісе, дзе сталі 4-мі. Лідар жа, як і год таму, каманда з Віцебскай вобласці была стабільна. Здесь все сильные. А ваш уровень как оцениваете? Мой уровень на 7-м десятке нормально. Пераможцамі ў спартакіядзе сталі фінансісты Віцебскай вобласці, другое месца ў Белдзяржстраха, трэця каманда Гомельскай вобласці. Андрэй Шуляк, Віталь Алексеенка, Навіны рэгіён.